Добрый вечер, шановное господарство. На Белсаті, як завжди, о 21-й об'єктив. З вами Ярослав Стешик. Починаем огляд головных новинок Беларуси. Сегодня вскрыты созданные спящие, так называются, террористические ячейки. Так называемые, в кавычках, отряды самообороны. Лукашенко ў коле ворагаў і тэрарыстаў. Распачынаецца фактычна другая фаза тэрору ў Беларусі, накіраваная супраць інтэлігенцыі беларускай. Политичный присуд футбольным фанатам. Я считаю, это абсолютно ненормально, это неадекватно, несправедливо. Судья выдала то, что ей, видимо, сказали свыше, потому что вины не было доказано никакой, доказательств не было никаких. Адвокаты полностью оспорили все, что читал гособвинитель. Европейский гуманитарный университет выдал дипломы белорусам. Настанет это время, когда Беларусь станет свободной страной и не будет нужды иметь такое, как университет в изгнании. У Беларуси провели масштабную антитеррористичную операцию, а следы от террористов вядуць до канцлерки Нямецчыны Ангелы Меркель. Прынамсі, пра гэта заявіў Александр Лукашенко, калі раздаваў ордэны і медалі розным дзяржаўным дзеячам і віншаваў іх з Днём незалежнасці. Афіцыйны Берлін заявіў, што не збіраецца каментаваць такіх заяваў. Пазней Лукашенко нават заявіў, што ўначы была спроба забойства дзяржаўнага прапагандыста Рыгора Азаронка. Чаму дзяржаўная прапаганда ўсё часцей кажа пра замежную пагрозу Беларусі і да якой вайны рыхтуецца Лукашенко, разбіралася Катя Малей. Это уже не недопонимание, это уже враги. И цель их разрушения государства. Александр Лукашенко заявіў пра завяршэнне ў Беларусі маштабнай антытэрарыстычнай аперацыі, сутнасць якой ён пакуль не раскрыў, і распавёў пра нібыта выкрытыя тэрарыстычныя ячэйкі, да якіх, акрамя Нямецчыны і Украіны, датычныя ЗША, Польшча і Літва, а таксама загадаў закрыць межы з Украінай, адкуль нібыта паступае процьма зброі. Нам казалось, что они экономически будут нас душить. Нет. Продолжается в более масштабных размерах террор внутри страны против людей и против объектов. Какая цель? Поджечь колонну автомобилей ночью и выложить это в интернете. И показать, смотрите, мы живы, мы боремся, и мы этот режим свергнем. Першай дзяржавай, каму Лукашенко паабяцаў выставіць прэтэнзіі, была Нямецчына. Палітолог Павел Усаў тлумачыць гэткі выбар. Нямецчына ў эканамічным плане была адным з важных партнёраў Беларусі і ёсць адной з актыўных прыхільніц санкцыяў у дачыненні рэжыму Лукашэнкі. Да таго ж Лукашенко, па сутнасці, робіцца рупарам антызаходняй рыторыкі Крамля. 2 дні таму быў з візітам у Беларусі кіраўнік, сакратар Рады бяспекі Расіі Патрушаў. Магчыма, з дазволу Расіі, а магчыма, менавіта гэта было і так і запланаванае, Лукашенко пачынае такую палітычную, ідэалагічную атаку на заходнія краіны, на Еўропу. І ўсё гэта ў кантэксце даволі моцнай крытыкі Пуціна, Злучаных Штатаў Амерыкі. А палітолог Валер Карбалевіч звяртае ўвагу на тое, што афіцыйны Менск ідзе на штучнае абвастрэнне канфлікту з Захадам і спальвае з ім апошнія масты, каб легітымізаваць палітычныя рэпрэсіі супраць усіх апанентаў і мабілізаваць наменклатуру. Утрыманне ўлады Лукашенко штучна стварае такую ситуацию, такую модель крепости в облозе. Паўсюль вораги внутри краіны, про что сёння Лукашенко казаў, все, кто его не падтрымлівае, это вораги. Ось. Ну и вораги вакол, якія атачаюць Беларусь з усіх бакоў, і таму дзеля таго, каб абараніцца, трэба объединяться вокруг проводыра. Ці знаходзіць водгук гэткая рыторыка у белорусов? Опасность немного чувствую от самого именно нашего президента.
потому что то, что он делает, это нельзя никак объяснить вообще. Никто нам не угрожает, он сам угрожает нам. Это бред, просто бред. Никто нам не угрожает, это какое-то умопомрачение в мозгах у людей. Он так высказывает, чтобы как-то вокруг себя объединить людей под предлогом страха. Это единственное, как это можно объяснить. Как таковой угрозы никакой нету. Тым часам каментаваць сённяшнюю заяву Лукашэнкі улады Нямецчыны адмовіліся. Ён проста выказаўся. Нам да гэтага няма чаго дадаць, адзначыла прадстаўніца МЗС Нямецчыны Андрэя Засе. Катя Малей, Белсат. На тэрміны ад 5 до 6 гадоў і 3 месяцаў пазбаўлення волі ва ўмовах узмоцненага рэжыму сёння асудзілі 4 футбольных заўзятараў антыфашыстаў – братоў Тимура і Тамаза Піпіяў, Дзяніса Болтуця і Віталя Шышлова. Прысуд вынесла суддзя Святлана Бандарэнка, якая раней судзіла журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч і лекара Артёма Сарокіна ў справе аб акалічнасцях забойства Рамана Бандарэнкі прыхільнікамі рэжыму. Працягне Ігор Станкевич. Каля суда Маскоўскага району Менску бацькі выціраюць слёзы. Суддзя Святлана Бандарэнка поставила кропку ў справе 4 футбольных заўзятараў – Тимура і Тамаза Піпіяў, Дзяніса Болтуця і Віталя Шышлова. Вы нам не помогли. Бандарэнка прызнала віну маладзёнаў цалкам даказана і пакарала іх тэрмінамі ад 5 до 6 гадоў і 3 месяцаў пазбаўлення волі з адбыццём ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Таксама суд пастанавіў спагнаць у салідарным парадку з Шышлова, Болтуця і Тимура Піпія кампенсацыю шкоды потерпелым милициянтам. Зеленевскому 1000 рублей, Карабанову 500. Я считаю, это абсолютно ненормально, это неадекватно, несправедливо. Судья выдала то, что ей, видимо, сказали свыше, потому что вины не было доказано никакой, доказательств не было никаких. Адвокаты полностью оспорили все, что читал гособвинитель. В итоге она дала ровно столько, сколько ей сказали. Причем она читала это без капли сожаления, видимо, так и надо. За что должны сидеть мои 2 брата и их друзья, я не понимаю. Хлопцаў абвінавацілі ва ўдзеле ў масавых беспарадках 10 жніўня ў раёне станцыі метро Пушкінская, а таксама ў дзень патаемнай інаўгурацыі Александра Лукашэнкі 23 верасня. Паводле выроку яны выкрыквалі лозунгі, ладзілі барыкады на праезнай частцы, стваралі перашкоды для грамадскага транспарту і не падпарадкоўваліся міліцыі. То, что они наделали, это, по сути, дубинкой под жопу и штраф. Если это было бы года 2-3 назад. Вот все, что они наделали. Затрымалі хлопцаў у канцы верасня. Віталя Шышлова супрацоўнікі змусілі прызнацца на камеру ў незаконных дзеяннях распрыскванні газу ў аўтамабілі, якім былі міліцыянты Зеленевскі і Карабанаў, і раскаяцца. Я очень раскаиваюсь и советую людям таким не заниматься. Ведь гражданская война нам не нужна. С пачатку пратэстаў пад крымінальны пераслед потрапілі дзесяткі футбольных фанатаў. Частку з іх праваабаронцы прызналі палітычнымі зняволенымі. Агулам на сённяшні дзень праваабаронцы прызналі палітвязнямі 529 асобаў. Ігор Станкевич, Белсат. Суддзя цэнтральнага раёну Гомля Сергей Салоўскі аштрафаваў журналіста-фрылансера Андрэя Толчына на 870 рублёў з канфіскацыяй тэхнікі. 26 чэрвеня журналіст рабіў здымкі каля гомельскага СІЗА і такім чынам нібыта незаконна вырабляў і распаўсюджваў прадукцыю СМІ. Сваёй віны Андрэй Толчын не прызнаў. Самі абвінавачанні па сабе, яны самі па сабе это нейкая недарэчнасць, так, як і ўсе гэтай падзеі, это недарэчнасць. Яны далекі ад права, ад нейкай і так далей. Але вось тое, што загад быў забраць тэхніку і забралі, гэта ўжо тэндэнцыя. На мою думку, яны плануюць, рэжым плануе пазабіраць тэхніку і спыніць дзейнасць незалежных крыніц інфармацыі. Тым не самы першы, там і Белсат, напрыклад, гэта незалежны журналіст-фрылансер, гэта будзе тычыцца і блогераў. Андрэя Толчына затрымалі 26 чэрвеня байцы АМАП. Журналіст здымаў сюжэт каля СІЗА, дзе пачаўся закрыты суд над Сергеем Ціхановскім, Ігорам Лосікам, Артёмам Сакавым, Дмітрыем Паповым і Уладзімірам Цыгановічам. У цэнтральным управленні міліцыі на Андрэя Толчына склалі пратакол аб незаконным вырабе і распаўсюдзе прадукцыі СМІ. У яго забралі камеру, штатыў, мікрафон і флэш-карты.
Палітзняволеная Вольга Паўлава выехала ў Літву з-пад хатняй хіміі. Летась 9 жніўня яе паранілі гумовую кулею ды аскепкам святлошумавой гранаты. Тады ж яна трапіла на Акрэсціна. Падчас разгону плошчы пераменаў Вольгу затрымалі. У лютым суддзя Марына Запаснік пакарала актывістку за грубае парушэнне грамадскага парадку 3 гадамі абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу. Вольга Паўлава мае 6гадовага сына. Пакінуў Беларусь і палітвязень Андрэй Шарэнда. Раней супраць яго завялі 2 крымінальныя справы за нібыта заклікі да дзеянняў, якія наносяць шкоду нацыянальнай бяспецы і за абразу прэзідэнта. Берасцейскага актывіста змясцілі пад хатні арышт. У панядзелак павінен быў пачацца працэс над ім, але на суд ён так і не з'явіўся. Суддзя Вера Філонік абвесціла Шарэнду ў вышук. Месяц таму ягоную жонку Паліну Шарэнду-Панасюк асудзілі на 2 гады калоніі за абразу прадстаўніка улады, абразу прэзідэнта, а таксама гвалт у дачыненні працаўніка органаў унутраных справаў. У сям'і Шарэндаў 2 непаўнагадовых дзяцей. 229 дзён за кратамі, бо ў жывым эфіры паказалі, як адбывалася зачыстка плошчы пераменаў у Менску. Акцыя памяці Рамана Бандарэнкі – апошняя падзея, пра якую паспелі распавесці нашыя каляжанкі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова да зняволення. Завядзенне жывога рэпартажу суддзя Наталля Бугук пасадзіла іх на 2 гады калоніі агульнага рэжыму. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Когда горячая точка случилась в моем городе, ни о каких наградах я и не мыслил уже давно. В голову даже не пришло, что мы проявляем какую-то там отвагу в журналистике. Просто работаешь как машина, снять то, сказать то, идти, стоять, связь с редакцией, упал, отжался. Ну и поделиться уражениями с глядачами. Поделилась. Катя, па-першае, сама вельмі моцны чалавек духоўна, і яна верыць у сілу чалавечага духа і чалавечыя якасці. І яна, безумоўна, з захапленнем глядзела на тое, што адбывалася з беларусамі ў жніўні, у верасні. Ну, зная Дашу, я испугалась в первое же, вот прям вот в первое мгновение того, что с ней там будут нехорошо обращаться. Я думаю, что она все-таки хотела сделать что-то лучшее. И к этому стремилась, шла. И я сразу стала гордиться ей. Получается, что кто-то решает, что наши дети неправы по какой-то причине. Я не могу понять, почему они решили, что они неправы. За то, что журналисты делают свою работу, нельзя садить в тюрьму. Выпускнікі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту атрымалі дыпломы. Беларускую навучальную установу ў выгнанні выбіраюць усё больш нашых суайчыннікаў. У гэтым навучальным годзе вучыцца ў Вільню паехалі і рэпрэсаваныя студэнты. Юлія Лабанова працягне тэму. Выпускны у ЕГУ. У церемонии уручения диплома убрали удел амбассадор Литвы у Беларуси Андрус Пулокас и вице-министр замежных справ у Литвы Мантас Адаменас. Настанет это время, когда Беларусь станет свободной страной, и
и не будет нужды иметь такое, как университет в изгнании. И я думаю, мы в это верим и думаю, что это наступит. Выбітным выпускніком ЕГУ 2021 прызналі палітвязня Міколу Дзядка. Учора адбылося другое паседжанне ў ягонай справе, на якім адвакат Дзядка распавёў, як катавалі ягонага падабароннага. Збівалі, душылі, распылялі ў вочы пярцовы газ, засоўвалі ў рот бутэлькі. На просьбу бацькі Міколы Дзядка Александра ўзнагароду атрымаў Кірыл Атаманчык. У сваёй прамове я, ў прынцыпе, сказаў тое, што сказаў бы, магчыма, Мікола. Зараз нельга спыняцца, зараз не мусіць быць ніякіх кампрамісаў, трэба ісці так, каб ужо ніхто ніколі не патрапіў па палітычных матывах у турму. Дыплом перадалі і бацькам Сафіі Сапегі, яшчэ адной палітзняволенай студэнткі ЕГУ. Сёлета ў траўні дзяўчына разам з блогерам Раманам Пратасевічам вярталася ў Вільню з адпачынку ў Афінах, калі самалёт кампаніі Ryanair вымусілі здзейсніць пасадку ў Менску. Пасля зняволення і допытаў Рамана і Сафію перавялі пад хатні арышт. Закончить и получить диплом в университете – это была мечта и цель нашей дочери. Печально, что за нее, за ее труды сегодня это делаем мы. На 2020-2021 навучальны год урад Літвы вылучыў ЕГУ 200 тысяч еўраў для адукацыі беларускіх студэнтаў. Па праграме падтрымання тых, хто пацярпеў ад рэпрэсіяў, сюды перавялі каля сотні студэнтаў. Эта помощь будет еще расширяться, и объемы, и число студентов и ученых, которые могут присоединиться здесь, мы будем стараться, чтобы было еще больше средств для этого, чтобы это стало поистине убежищем для преследуемых и студентов, и ученых Беларуси. Прынялі рэпрэсаваных і іншыя універсітэты Літвы, а таксама Польшчы, Нямецчыны і Украіны. Паводле падлікаў з адзіночання беларускіх студэнтаў за апошнія 9 месяцаў у Беларусі затрымалі каля 500 студэнтаў. Прынамсі 160 адлічылі з палітычных матываў, пры гэтым 51 студэнт апынуўся пад крымінальным пераследам. Для нас это очень тяжело, то, что происходит с нашими студентами, потому что, может быть, для те, которые читают газеты там или в медиах, для них это статистика. Кто-то задержан, потом освободили 13-14 дней, но это наши выпускники, наши студенты, это наши дети. Сёлета выпускнікамі ЕГУ сталі 115 бакалаўраў і магістраў. Вышэйшую навучальную установу адкрылі 29 гадоў таму ў Менску. Аднак праз ціск у Беларусі ў 2004-м універсітэт пераехаў і аднавіў працу ў Вільні. Юлія Лабанова, Белсат. Сёння 9 гадоў, як няма з намі беларускага грамадска-палітычнага дзеяча, кіраўніка легендарнай менскай талакі Сержука Вітушкі. У спадчыну ён пакінуў беларусам вершы і казкі, творы і п'есы. Памёр Сержук Вітушка ў Вільні, дзе жыў апошнія гады і нават праводзіў экскурсіі, страціўшы зрок. Пахаваны сын беларускай зямлі на радзіме у вёсцы Рагава. Прочь з нашей земли символы тоталитаризма! Прочь! Хотелось вывучать Беларусь. Мы адчували, что побач есть некий вялизный материк, континент. Я адчуваю, с таким настроем Колумб ступал на эту незнаёмую землю. У советскім часе это все от нас хавалася, неяк все это закрывалася, абылгалася. А мы вот раптом для себя это открывали. Ого, так это ж оказывается наше, так это у нас такое есть. И мы тут гаспадары. И так вот у гэты мацярык, у гэты акіян мы так вот з радасцю акуналіся. Гэта ёсць нешта наша і нешта лепшае. Тое, чаго нам не давалі, тое, што ад нас хавалі. Мы гэта знайшлі, адцёрлі, адмылі, і вой, нас зязяла, і наво працуе. Это я такое казаў. Спадарства, гэта ўсе навіны ў нашым выпуску, але памятаем, што сёння пятніца, а значыць, праз момант вас чакае самая прэсавая праграма без акрэдытацыі, пра сапсаваны тэлефон Пуціна і Лукашэнкі, пра рэжымных тэатралаў у віна-гарэлачнай краме і цук-цванг партыі прыстасаванцаў.
З вами быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.